Евангелие паводле Яна. Многія з юдэяў прыйшлі да Марты і Марыі, каб суцешыць іх у смутку па браце. Калі Марта пачула, што ідзе Езус, яна выйшла яму насустрач, а Марыя сядзела дома. Тады Марта сказала Езусу: «Пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой, але і цяпер ведаю, што аб чым бы ты не папрасіў Бога, Бог дасць табе». Езус сказаў ёй: «Уваскрэсне брат твой». Марта сказала яму: «Я ведаю, што ўваскрэсне падчас уваскрашэння ў апошні дзень». Езус сказаў ёй: «Я ўваскрасенне і жыццё. Хто верыць у мяне, калі нават і памрэ, будзе жыць. А кожны, хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Ці верыш у гэта?» Яна адказала яму: «Так, пане, я веру, што ты Хрыстус, Сын Божы, які павінен быў прыйсці ў свет».